У эфіры радыё Свабода, з вами Алексей Знаткевич, і у нас на сувязі цяпер Йорг Форбрых, дырэктар па цэнтральнай і ўсходняй Еўропе нямецкага фонду Маршала. Mr. Forbrich, hello. Good morning. In Belarus, after the elections on August 9th, Пасля выбараў у Беларусі 9 жніўня пратэсты працягваюцца ўжо амаль 3 месяцы. Ці лічыце вы, што ўлада Лукашэнкі аслабла за гэты час, ці яна па-ранейшаму моцная? Do you think it's still as strong as it was? I don't think it has been very strong all along. I think for Mr. Lukashenko, for many... Я не думаю, што яна і была такая ўжо моцная. Для спадара Лукашэнкі і многіх людзей у ягоным апараце падзеі апошніх месяцаў сталі нечаканасцю. Яны выпрабавалі шэраг стратэгіяў, каб здушыць гэты дэмакратычны рух, але выглядае, што нічога не спрацавала. У верасні выглядала, што ў супрацьстаянні настала зацішша, але апошнія пару тыдняў пратэставы рух зноў узмоцніўся, і мы бачым больш ініцыятывы з боку дэмакратычнага руху. Мы бачым памылкі, якія робіць рэжым Лукашэнкі, і гэта вельмі няўстойлівая сітуацыя для рэжыму. Яны відавочна не робяцца мацнейшымі. Яны захоўваюць моцныя пазіцыі ў апараце бяспекі, і мы бачым, як частка апарату бяспекі тэрарызуе насельніцтва. Але я б не назваў гэта прыкметай сілы. Это хутчэй прыкмета адчаю з боку рэжыму. Таму агулам я б сказаў, што рэжым Лукашэнкі зусім не ў моцнай пазіцыі. Вы сказалі пра памылкі Лукашэнкі. Якія памылкі рэжыму вы б назвалі? Well, I think the first episode that comes to mind more recently. Першы эпізод, які прыходзіць у галаву з нядаўніх падзеяў, гэта візіт Лукашэнкі ў СІЗА, дзе ён сустракаўся з некаторымі палітвязнямі. Я лічу, што гэта была спроба маніпуляваць апазіцыяй і падзяліць яе. Паспрабаваць пераканаць некаторых з іх пайсці следам за рэжымам па шляху нейкага канстытуцыйнага рэферэндуму, замест таго, каб выканаць патрабаванні пратэставага руху. Мне здаецца, мы можам адназначна сказаць, што гэтая спроба правалілася. Другі эпізод – это нядаўняя абвестка пра вельмі вялікі праўрадавы мітынг. Ад гэтай ідэі вельмі хутка адмовіліся. Там былі розныя прычыны, але гэта відавочная памылка. Спачатку вы абвяшчаеце такі сход, а потым скасоўваеце. Это зноў жа прыкмета слабасці і памылка, на маю думку. And then you withdraw the plan. This is clearly a sign of weakness again and a mistake in my opinion. If we compare Belarus with countries like Ukraine, for example, there, when they had their revolution... Калі параўноўваць Беларусь з такімі краінамі, як, напрыклад, Украіна, там падчас рэвалюцыі апазіцыя мела людзей ва ўладнай сістэме. У парламенце былі апазіцыйныя дэпутаты. У Беларусі нічога такога няма. Якім вы бачыце рэалістычны сцэнар пераходу ўлады ў Беларусі? How do you see any realistic transition scenario for Belarus with the current system? First of all, I think we should be very careful with any comparisons with. Перш за ўсё, нам трэба быць вельмі асцярожнымі, робячы параўнанні з краінамі-суседзямі і нядаўнімі дэмакратычнымі паўстаннямі ў гэтых краінах. Это абсалютная праўда, што параўнальна з Украінай дэмакратычны рух не мае прадстаўніцтва ва ўладзе Беларусі. Некаторыя інгрэдыенты, якія былі ва Ўкраіне і іншых краінах, відавочна адсутнічаюць у Беларусі. Калі ўжо рабіць параўнанні паміж Беларуссю і папярэднімі эпізодамі дэмакратычных паўстанняў, нам трэба вярнуцца далей. На маю думку, больш адэкватнае параўнанне было б з Польшчай у 1980-81 годах. Тады таксама быў вельмі моцны канфлікт паміж дзяржавай і грамадствам, быў вонкавы спонсар рэжыму, Масква і рызыка ўмяшання з боку войскаў Варшаўскай дамовы. Тады Ярузельскі вырашыў развязаць сітуацыю, увёўшы ваеннае становішча, каб здушыць рух пратэсту. Што тычыцца сцэнароў, дык эксперты іх шмат абмяркоўваюць ад пачатку гарачай фазы канфлікту ў жніўні, хоць, на маю думку, гэты канфлікт пачаўся нашмат раней. Мне здаецца, цяпер ніхто не можа ўпэўнена сказаць, якія сцэнары найбольш імаверныя. Калі казаць шырока, тут ёсць два шляхі развіцця. Першы – гэта нейкае развязанне канфлікту паміж дзяржавай і грамадствам Беларусі.
Это структурны канфлікт. Грамадзяне больш не прымаюць такую патэрналісцкую дзяржаву і той рэжым, які быў ва ўладзе так доўга. Таму павінна адбыцца новая дамова пра адносіны паміж дзяржавай і грамадствам, каб стварыць новы баланс і даць краіне сацыяльны і палітычны мір. Для гэтага відавочна спатрэбяцца саступкі і гатовасць да перамоваў з боку ўлады. Пакуль што з боку спадара Лукашэнкі і ягонага рэжыму няма знакаў, што яны гатовыя ісці гэтым шляхам. Таму гэты мірны варыянт развязання канфлікту цяпер блякуецца рэжымам. Другі сцэнар. Рэжым спрабуе неяк уціхамірыць сітуацыю. І тут дарэчнае параўнанне з Польшчай. Бо ў той час польскі рэжым зрабіў менавіта гэта, перавёўшы сацыяльную незадаволенасць з вуліц у кватэры і на кухні. Я думаю, што такі сцэнар пацыфікацыі таксама магчымы ў Беларусі. Это будзе значыць поўнае закрыццё сістэмы і краіны. Это не развяжа канфлікту, але адкладзе яго вырашэнне. Я не ведаю, наколькі ў рэжыму хапае рэсурсаў і рашучасці пайсці на гэты сцэнар, але я лічу, што мы не можам выключаць такое поўнае закрыццё і ўціхамірванне сітуацыі. You already made comparison with the time of martial law in Poland and the danger of... Вы ўжо зрабілі параўнанне з часамі ваеннага становішча ў Польшчы і згадалі пра небяспеку савецкага ўмяшання ў той час. Пасля рэпрэсій і гвалту ў жніўні прэзідэнт Расіі Пуцін публічна падтрымаў Лукашэнку. Ці вы бачыце, што расійская пазіцыя неяк мяняецца за гэтыя месяцы пратэстаў? Ці яны па-ранейшаму ставяць на Лукашэнку? Well, as we all know, the walls of the Kremlin are very high, and there's hardly anybody who sort of has a peak behind them and into the... Мы ўсе ведаем, што вакол Крамля вельмі высокія муры, і вельмі мала хто можа за іх зазірнуць і пабачыць, што там абмяркоўваюць і што ў галовах у тых, хто вызначае палітыку Крамля. Тут мы ўсе на тэрыторыі здагадак і спрабуем рабіць нейкія высновы з публічных заяваў, паводзінаў СМІ і цяперашняй расійскай ангажаванасці ў Беларусі. Да любых інтэрпрэтацыяў тут варта ставіцца з доляй скептыцызму. Я скажу толькі, што Крэмль відавочна не чакаў такой дынамікі. Яны рыхтаваліся да сцэнару, дзе Лукашэнка аслабне, але застанецца ва ўладзе. І гэта той сцэнар, які цяпер адбываецца. Аднак у Расіі не чакалі, што будзе востра стаяць пытанне пра яго выжыванне. На пачатку ў рэакцыях Масквы на падзеі ў Беларусі не было скаардынаванасці. З аднаго боку былі віншаванні спадара Пуціна спадару Лукашэнку, але з другога боку былі даволі высокія прадстаўнікі расійскага рэжыму, якія жорстка крытыкавалі падзеі ў Менску, асвятленне падзеяў у расійскіх СМІ было даволі адкрытым і не было відаць той каардынацыі, якая звычайна назіраецца ў такіх выпадках. Я думаю, прыблізна праз тыдзень пасля выбараў Крэмль вырашыў, нам трэба стабілізаваць сітуацыю ў Беларусі, гэта значыць стабілізаваць Лукашэнку. Яны паслалі падтрымку ў СМІ, абвясцілі пра фінансавую і палітычную падтрымку рэжыму, каб мець час распрацаваць сцэнары развіцця падзеяў, выгадныя Крэмлю. Агулам, гэтая сітуацыя захоўваецца ад таго часу. Выглядае, што Расія робіць дастаткова, каб пакуль што ўтрымаць Лукашэнку ва ўладзе, але не абвяшчае пра большае і не ў захапленні ад спадара Лукашэнкі. Это паказала сустрэча Пуціна і Лукашэнкі ў Сочы. Там не было моцнага выказвання падтрымкі. Выглядала, што Крэмль паставіў яму ультыматум: ты мусіш узяць становішча пад кантроль, інакш нам давядзецца падумаць пра мацнейшае ўмяшанне. Мне нават здаецца, што ў апошнія дні мы пабачылі змякчэнне рыторыкі Крамля. З аднаго боку, яны па-ранейшаму выкарыстоўваюць зацяганыя абвінавачанні, што гэта беспарадкі, інспіраваныя Захадам, што тут дзейнічаюць Польшча, Літва і іншыя краіны. З другога боку, я чую намёкі, што тут гаворка не пра Лукашэнка, што павінны ўлічвацца інтарэсы беларускага народу. Я не ведаю, наколькі гэта грунтоўна і сур'ёзна, але ў мяне ўражанне, што за апошнія пару тыдняў, улучна з візітам кіраўніка расійскай выведкі Нарышкіна ў Менск, дзе ён, магчыма, перадаваў нейкае пасланне ад Пуціна Лукашэнку, Крэмль вывучае, што можна зрабіць, каб выйсці з гэтага супрацьстаяння. Апошняе, што варта сказаць. Лукашэнка
разумее, што нельга быць упэўненым у падтрымцы Крамля. На маю думку, гэта была асноўная прычына, чаму ён прыспешыў сваю інаўгурацыю. Гэтым ён абмежаваў выбар Крамлю. Да інаўгурацыі ў Крамля заставаліся варыянты іншага кіраўніцтва ў Менску, але Лукашенка абмежаваў выбар двума крайнімі варыянтамі. Цяпер, калі я фармальна прэзідэнт, а вы, спадар Пуцін, мяне павіншавалі пасля выбараў і таму прызналі прэзідэнтам, вам давядзецца мяне падтрымліваць, што б я не зрабіў, якімі б метадамі я не вырашыў абараняць сваю ўладу. А другі варыянт, які для Крамля шмат у чым вельмі складаны, калі вы са мной не згодныя, вам давядзецца зрынуць мяне з сілай. Таму мы мусім трымаць у галаве гэтую няўпэўненасць Лукашэнкі і змяншэнне варыянтаў для Крамля пасля сакрэтнай інаўгурацыі, якую Лукашенко сабе зладзіў. And the narrowed options that there are for the Kremlin now, with or after the secret inauguration that Lukashenko has staged for himself. Well, once more coming back to these parallels with... Зноўку вяртаючыся да паралеляў з Польшчай на пачатку 80-х, ці вы лічыце, што застаецца варыянт расійскага ваеннага ўмяшання, калі Лукашенко страціць кантроль над Беларусю? Would it be possible for Russia to interfere militarily into Belarus? I think we cannot rule this out. Я думаю, што гэтага нельга выключаць. Гэты ваенны варыянт быў для нас нечаканасцю ў мінулым. Мы ўсе памятаем Грузію, памятаем Украіну. Трэба прытрымлівацца простага правіла. Ніколі не кажы ніколі датычна Расіі і яе ваеннага ўмяшання ў іншых краінах. І разам з тым я лічу гэта менш імаверным. Па-першае, гэта вялікая рызыка, а для Крамля ёсць менш рызыкоўныя варыянты, як утрымаць Беларусь у сваёй арбіце. А тут гэта галоўнае патрабаванне Масквы. Калі Крэмль цвяроза паглядзіць на сітуацыю Беларусі, дык пабачыць, што краіна знаходзіцца ў вялікай залежнасці ад Расіі, фінансава, палітычна, у сферы СМІ, у чалавечых кантактах. Таму рацыянальнай высновай будзе, каго б не абралі ў Беларусі, нават на свабодных выбарах, ён атрымае ў спадчыну гэтую залежнасць і жорсткія абмежаванні на варыянты далейшага развіцця краіны. Я думаю, у Крамлі ёсць разуменне, што ў Беларусі пераважна канфлікт паміж дзяржавай і грамадствам. Гэта не пра геапалітыку, гэта не пра пераарыентацыю краіны на захад. Калі Крэмль паглядзіць на сітуацыю цвяроза, дык пабачыць, што менш рызыкоўна не абараняць Лукашэнку, а дазволіць мірны пераход улады, які не стварае рызыкі расійскім інтарэсам у Беларусі. Гэты варыянт існуе ўжо шмат часу, але Расія не разглядала яго ўсур'ёз, бо вельмі прывязалася да схемы заходняга ўмяшання і каляровых рэвалюцыяў, інспіраваных захадам. Аднак я спадзяюся, што ў Крамлі пераважыць цвярозы падыход, які дапаможа прадухіліць драматычнае ваеннае развязанне гэтага канфлікту. Ваенны варыянт нясе высокія рызыкі для Крамля. Беларусь не толькі вялікая краіна, але ёсць і пагроза заходніх санкцый. Да таго ж невядомыя вынікі выбараў у ЗША, а гэта можа грунтоўна змяніць падыход Злучаных Штатаў да Расіі. Таму я спадзяюся, што такі ваенны варыянт не з'явіцца. So for that reason, for the time being, I'm hopeful that such a military option will not emerge. You already mentioned that Russian officials regularly say... Вы ўжо згадалі, як расійскае кіраўніцтва рэгулярна заяўляе, што падзеі ў Беларусі інспіраваныя захадам. Называюцца Злучаныя Штаты, Літва, Польшча. Ці вы бачыце рэальныя падставы для такіх заяваў? І наколькі расійскія палітыкі самі вераць у гэта? Ці гэта робіцца больш для палітычных мэтаў? I think there is a lot of people who believe in that, and certainly also in the higher ranks of the Russian leadership. Думаю, што многія ў гэта вераць, у тым ліку і на самым версе расійскага кіраўніцтва. У Расіі шмат хто мае комплекс пераследу, бо гэта постімперскае грамадства. У тым ліку і кіраўніцтва ў Маскве адчувае, што яны нешта страцілі пасля распаду СССР і здабыцця незалежнасці былымі савецкімі рэспублікамі. Многія вераць, што гісторыя несправядліва абышлася з Расіяй, што яна ў атачэнні захаду, які адрываў кавалкі ад яе глябальнага ўплыву і разбураў яе статус супердзяржавы.
Тут мы можам правесці паралелі з іншымі былымі каланіяльнымі дзяржавамі, дзе часта ёсць падобныя пачуцці. У гэтым сэнсе ёсць грунт для ідэі, што Захад зноў маніпулюе блізкім суседам і партнерам Расіі і спрабуе адарваць ад Расіі былую Савецкую Рэспубліку. Але мне здаецца, што ў Расіі таксама дастаткова цвярозага разумення, што нельга ўтрымаць гэтыя дзяржавы сілай. Досвед Украіны паказаў, што вельмі сяброўскае да Расіі грамадства ператварылася ў ворага праз дзеянні самой Расіі апошніх гадоў. У Расіі ёсць разуменне, што нешта падобнае можа здарыцца, калі яна будзе неадэкватна паводзіць сябе ў Беларусі. Многія эксперты ў Расіі навучаныя такім досведам і кажуць, што трэба адмаўляцца ад гэтага постімперскага комплексу і дазволіць суседзям самім вызначаць сваю будучыню. З другога боку, мы ведаем, што ўмяшанне ў іншых краінах можа моцна мабілізаваць людзей унутры Расіі. Мы назіралі эфект Крыму, які павялічыў рэйтынгі спадара Пуціна. Можа ўзнікнуць патрэба для такой мабілізацыі. Мы па-ранейшаму сіла ў нашым рэгіёне, якая можа абмежаваць дзеянні Захаду. І вядома ж, мы не можам выключаць, што праз нейкі час, магчыма нават хутка, Крэмль адчуе, што яго ўнутраныя палітычныя пазіцыі аслаблі і патрэбная замежная авантура, магчыма гэтым разам у Беларусі, каб аб'яднаць расейцаў вакол сцяга. In order to rally Russians around the flag at home. Do you think the West has any powerful tools to oppose this? Ці мае Захад моцныя інструменты, каб гэтаму супрацьстаяць? У адным са сваіх артыкулаў вы пісалі пра магчымасць замарозіць праект «Паўночны поток-2» як інструмент у перамовах з Расіяй. Ці ёсць палітычная падтрымка ў Нямецчыне для такога кроку ў сувязі з падзеямі ў Беларусі? In respect to affairs in Belarus? Let me answer this on two levels. The one is sort of a general. Дазвольце мне адказаць на двух узроўнях. Па-першае, на агульным аналітычным узроўні. Захад, Еўразвяз і асабліва ЗША разумеюць, што маюць абмежаваныя інструменты ўплыву ва ўсходняй Еўропе, часткай якой з'яўляецца Беларусь. У Расіі гэтых інструментаў нашмат больш, бо рэгіён мае з ёй шчыльныя сувязі, эканамічныя, палітычныя, на ўзроўні элітаў і грамадства, у энергетыцы, у СМІ. Аднак пры гэтым мне здаецца, што Захад, як асобныя краіны, у тым ліку ЗША ў апошнія гады, гэтак і Еўразвяз, не выкарыстоўваюць нават тыя інструменты, якія маюць. Вы згадалі добры прыклад – «Паўночны поток-2». Это той выпадак, калі Захад, у прыватнасці Нямецчына, не выкарыстоўвае тыя інструменты, якімі валодае адносна Расіі. Іншы прыклад – кампаніі дэзінфармацыі, якія праводзіць Расія, у тым ліку ў нашай краіне, тыя сувязі, якія Расія мае ў заходніх элітах і тыя актывы, якімі расійская эліта валодае ў краінах Захаду. Мы б маглі нашмат больш абмежаваць расійскі ўплыў на Захадзе ў гэтых сферах. Это магло б паўплываць на расійскія паводзіны ці, прынамсі, абмежаваць ім магчымасці. Я праціўнік праекту «Паўночны поток-2», бо з чыста энергетычнага гледзяшча это не патрэбны газаправод. Это палітычны праект, які Расія выкарыстоўвае, каб падзяліць краіны Еўразвязу і краіны-партнеры, такія як Украіна. Калі б Нямецчына і яе партнеры ў Еўразвязе вырашылі адмовіцца ад «Паўночнага потоку-2», это нават не моцна пашкодзіла б Расіі. Это быў бы сігнал і страта пары мільярдаў у інвестыцыях, але гэта б не зменшыла залежнасць Еўразвязу ад Расійскай Федэрацыі ў энергетычнай сферы. Значна больш моцным адказам была б дыверсіфікацыя паставак і адмова ад часткі расійскай нафты і газу, бо гэта б зменшыла даходы расійскай дзяржавы. У гэтым сэнсе мы занадта асцярожна адказваем на дзеянні Расіі ў рэгіёне. Мы не хочам рабіць рашучых крокаў, асабліва ў тым, што тычыцца матэрыяльнага апірышча Крамля і ў энергетычнай сферы і датычна актываў расійскіх элітаў у заходняй Еўропе. Калі мы не навучымся гэтым карыстацца, у нас заўсёды будзе слабейшая пазіцыя адносна Расіі, чым магла б быць. А гэта заахвоціць Расію агрэсіўна паводзіць сябе ў адносінах да суседзяў, але не толькі, бо Расія ўмешваецца ў падзеі ў Сірыі, Лібіі, але сярод суседзяў гэта найгорш уплывае на такія краіны, як Грузія, Украіна і, магчыма, Беларусь. This works out the worst for neighbors.
Ці бачыце вы нейкія прыкметы, што нямецкі ўрад гатовы скарыстаць паўночны поток-2 як аргумент у перамовах з Расіяй у сувязі з падзеямі ў Беларусі, ці для нямецка-расійскіх стасункаў гэта занадта дробнае пытанне? I would say that the issue of Nord Stream 2 has been around in Germany for some time. Пытанне паўночнага потоку-2 ўжо даволі даўно абмяркоўваецца ў Нямецчыне. Гэтае пытанне шмат разоў падымалі такія партнеры па еўразвязе, як Польшча і краіны-суседзі, такія як Украіна. Нямецкі ўрад заўсёды заяўляў, што гэта пераважна эканамічны, а не палітычны праект. За апошні год нямецкі ўрад прызнаў, што гэта сапраўды ў значнай ступені палітычны праект. Гэтаму разуменню паспрыялі не столькі падзеі ў Беларусі, колькі атручэнне расійскага апазіцыянера Алексея Навальнага. Выпадак з Навальным вынес пытанне паўночнага потоку-2 на першыя старонкі. Некалькі тыдняў у Нямецчыне абмяркоўвалі, ці варта замарозіць, ці нават цалкам адмовіцца ад паўночнага потоку-2 у адказ на атручэнне Навальнага. Але Навальнаму стала лепш, драматычнасць атручэння зменшылася, і разам з гэтым зменшыўся палітычны ціск у Нямецчыне, каб зрабіць моцныя крокі ў адказ. Цяпер я, на жаль, не бачу ў Нямецчыне рашучасці адступіць ад праекту. Але сама гэтая дыскусія не была звязаная з сітуацыяй у Беларусі. Тут нямецкі ўрад па-ранейшаму спадзяецца на канструктыўную пазіцыю Расіі і разглядае пытанне Беларусі абасоблена, не прывязваючы яго да паўночнага потоку-2 ці іншых штрафных санкцыяў супраць Расіі. Ці вы бачыце магчымасць для перамоваў паміж рэжымам Лукашэнкі і беларускім грамадствам, дзе пасярэднікамі будуць і Расія, і Захад, магчыма, у рамках АБСЭ? Ці гэта немагчыма? No, on principle, there will be negotiations between Lukashenko and the democratic movement. The question is when. У прынцыпе, перамовы паміж Лукашэнкам і дэмакратычным рухам абавязкова будуць. Пытанне толькі калі. Калі б гэта здарылася цяпер, гэта быў бы найлепшы варыянт развіцця падзеяў. Але гэта можа здарыцца нашмат пазней, праз год, праз 3 гады. Грунтоўны канфлікт паміж рэжымам і грамадствам трэба неяк вырашаць. Гэтая сітуацыя не можа працягвацца бясконца. Грамадства памянялася, абудзілася, пабачыла свае правы і шляхі ўдзелу ў грамадскіх справах. Калектыўны досвед апошніх месяцаў застанецца з беларусамі да канца жыцця. Этую новую свядомасць беларускіх грамадзян можна забараніць і выціснуць з вуліцаў, але яе ўжо немагчыма знішчыць. Рэжым дагэтуль не хоча прызнаваць, што часы патэрналісцкага кіравання беларусамі скончыліся. І гэты канфлікт можа быць вырашаны толькі новымі перамовамі пра адносіны паміж дзяржавай і грамадствам. З боку рэжыму ўжо было дастаткова гвалту, і, верагодна, ўсё больш людзей унутры рэжыму мае сумневы, ці рэалістычны гэты гвалтоўны падыход у доўгатэрміновай перспектыве. Калі не будзе новай дамовы, у Беларусі ніколі не будзе міру паміж рэжымам і грамадствам. Выбачаюся, пытанне больш тычылася таго, ці бачыце вы прыкметы, што Расія гатовая быць пасярэднікам у такіх перамовах разам з Захадам? Yeah, I understand that, but I think this acknowledgement that. Так, я разумею. Але мне здаецца, у Расіі павінна прыйсці разуменне таго, што гэта структурны канфлікт, а не геапалітычны і не нейкая форма новай каляровай рэвалюцыі. Толькі калі такое разуменне прыроды гэтага канфлікту будзе не толькі ў Менску, але і ў Маскве, тады зробіцца магчымым больш канструктыўны ўдзел Крамля ў нейкім дыялогу ў Беларусі. Яны ўжо кажуць пра выйсце з крызісу праз канстытуцыйную рэформу. Лукашенко таксама апошнія тыдні выказваецца пра змены ў канстытуцыі, але ніхто з іх не прызнае, што патрабаванні грамадства цалкам іншыя. Грамадства патрабуе не канстытуцыйнай рэформы, а спынення гвалту, правядзення справядлівых выбараў, а для гэтага канстытуцыйная рэформа не патрэбная. Я пакуль не бачу ў Маскве гатовасці падтрымаць дыялог. Яны цалкам адмаўляюць ролю каардынацыйнай рады Святланы Ціханаўскай і яе калегаў. Пакуль мы не пабачым сігналу з боку Крамля ў бок каардынацыйнай рады, у бок прадстаўнікоў дэмакратычнага руху,
Даводзіцца лічыць, што гатовасць Масквы падтрымаць дыялог надта абмежаваная, ці нават блізкая да нуля. if not close to zero. You called upon the EU leadership. Вы заклікалі кіраўніцтва Еўразвязу дадаць Аляксандра Лукашэнку і шэраг іншых асобаў у санкцыйныя спісы. Чакалася, што гэта можа адбыцца на гэтым тыдні, але рашэнне зноў перанеслі. Якімі могуць быць прычыны, чаму Лукашенка дагэтуль не ў санкцыйным спісе Еўразвязу? The EU. I think that's really hard to tell for me. There are enough initiatives. Мне сапраўды цяжка сказаць. Ёсць дастаткова галасоў, якія заклікаюць пашырыць спіс, і тэхнічна гэта ўжо не так цяжка зрабіць, бо асабістыя санкцыі ўведзеныя. Можна дапусціць, што нехта кажа, быццам Лукашенка яшчэ мае апошні шанец паспрыяць нейкім пазітыўным зменам. Можна таксама дапусціць, што ў Брусэлі моцна занятыя праблемай COVID-19. Нямецчына ўвяла новыя абмежавальныя меры. Ёсць яшчэ выбары ў ЗША на наступным тыдні. На маю думку, нішто з гэтага не можа быць сур'ёзнай прычынай, бо ціск на рэжым Лукашэнкі трэба павялічваць. Спісы адказных за фальсіфікацыю выбараў і паліцэйскі гвалт трэба пашыраць на самы высокі ўзровень, улучна з Аляксандрам Лукашэнкам. На маю думку, мы моцна адстаем ад падзеяў у Беларусі. Але зноў жа можа быць шэраг прычынаў, чаму гэта затрымліваецца. But here again, I can think of a number of reasons why this is being held up. My last question is, what would be your recommendations for the EU? Маё апошняе пытанне, якія крокі вы б параілі Еўразвязу для пазітыўнага ўзаемадзеяння з беларускім грамадствам? І ці можна зрабіць так, каб гэтая падтрымка не згуляла на руку тым, хто кажа, што Захад правакуе беспарадкі? Well, first of all, whether or not the West... Перш за ўсё, незалежна ад таго, ці будзе Захад і краіны рэгіёну падтрымліваць беларускае грамадства, пазіцыі Менску і Масквы застануцца нязменнымі. Калі яны лічаць, што гэта інспіраваны Захадам пераварот, яны ад гэтага не адмовяцца. Таму нам нельга ставіць нашыя рашэнні датычна беларускага грамадства у залежнасці ад таго, што лічаць спадары Лукашенка і Пуцін і іх рэжымы. Часта мы занадта асцярожнічаем, бо лічым, што любую дапамогу з нашага боку могуць скарыстаць для прапагандысцкіх мэтаў. Але калі ім будзе трэба, гэтыя рэжымы ў любым выпадку нас абвінавацяць. Па-другое, я лічу, што Еўразвяз і яго асобныя краіны ўжо даволі моцна адказалі на гэтую сітуацыю. Так, рашэнне пра санкцыі ўзяло шмат часу, але шмат якія заявы і меры падтрымкі былі даволі хуткімі. Літва і Польшча адыгралі тут важную ролю як суседзі Беларусі, а іншыя краіны іх падтрымалі. У маёй краіне, Нямецчыне, працягваюцца дыскусіі пра пакет падтрымкі, падобны да тых, якія прынялі Літва і Польшча. Мы пабачылі крокі Еўразвязу ў дапамогу ахвярам палітычных рэпрэсіяў. Гэтыя меры падтрымкі трэба працягваць і пашыраць. Маштаб рэпрэсіяў сёння патрабуе нашмат большай падтрымкі як з боку асобных краінаў, гэтак і ад Еўразвязу ў цэлым, а ў перспектыве, спадзяюся, і ад Злучаных Штатаў, а таксама ад іншых краінаў. Канада ўжо абвясціла пра некаторыя меры падтрымкі. Ёсць патрэба ў гуманітарнай дапамозе тым, хто пацярпеў за апошнія месяцы. Трэба падтрымка рабочым, якія страйкуюць, людзям, якіх звольнілі за іх пазіцыю, студэнтам, якіх выключылі з беларускіх універсітэтаў. Таксама трэба падтрымаць грамадзянскую супольнасць і незалежныя медыі. Многія медыі і незалежныя блогеры проста перагружаныя ў сувязі з цяперашнімі падзеямі. Ім трэба дадатковыя магчымасці, каб адсочваць падзеі ў Беларусі. Ужо пачалася дыскусія пра макраэканамічную падтрымку Беларусі пасля, спадзяюся, мірнага пераходу ўлады. Мы ведаем, што Беларусь не ў добрай фінансавай і эканамічнай сітуацыі. Гэты год моцна адаб'ецца на эканоміцы і фінансах краіны. Спатрэбіцца стабілізацыйны пакет, які можна ўжо распрацаваць і які ступіць у дзеянне пасля развязання крызісу. І апошняе. Нам трэба больш сур'ёзны падыход да кадраў у нашых уласных міністэрствах замежных справаў і ў нашых сталіцах. Звычайна ў нашых МЗС ёсць нейкі спецыяліст, які адказвае за Беларусь. Але маштаб крызісу ў Беларусі, яе геапалітычнае становішча і наступствы, якія гэта будзе мець для ўсяго рэгіёну, патрабуе больш кадраў. Нам трэба ўзмацніць гэты кірунак, у тым ліку ў амбасадах у Беларусі.
Я разумею, што гэта цяжка пасля нядаўніх дыпламатычных канфліктаў, але нам трэба сфокусаваныя каманды на ўзроўні еўразвязу і ў ключавых сталіцах, такіх як Берлін, якія будуць займацца Беларуссю. Вельмі падобным чынам мы працавалі на пачатку крызісу ва ўкраіне. Нам трэба мець такія каманды, каб быць лепш інфармаванымі ў нашых палітычных рашэннях датычна Беларусі, каб хутчэй рэагаваць, каб хутчэй перадаваць інфармацыю на вышэйшыя ўзроўні і каб была агульна еўразвязаўская каардынацыя ў адказ на развіццё падзеяў у Беларусі. EU-wide coordination on responses to developments in Belarus. Дзякуй вялікі, спадар Форбрых. Дзякуй. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Йорк Форбрых, дырэктар па цэнтральнай і ўсходняй Еўропе нямецкага фонду Маршала. Дзякуй, падпісвайцеся на наш канал, званочак пад гэтым відэа.